Комплекс «Магістр» трапіў у спіс двароў, дзе, на думку дзяржавы, неабходна дадатковае забеспячэнне грамадскага парадку і бяспекі. Каб пазбегнуць пераследу, жыхары папрасілі не называць іхных імёнаў. І аднойчы прачынаемся мы ранкам і глядзім, што на ўваходах у наша гета стаяць вось такія вось шыльдачкі. На некаторых было написано, здаецца, вы ўваходзіце у гета такое так. Хоф, калі мне не змяняе памяць моя, гэта, пэўна, двор. Вось, ну, вось наш двор, дамоў 3, 7 і 5. Цяпер ніхто не здзіўляецца з'яўленню тут міліцэйскіх машынаў. Марудна прыязджаюць і, ну, назіраюць, што адбываецца. Ну, гэта так цісне, канешне, псіхалагічна. Вось. Ну, такога, каб высыпалі тут нейкія там чорныя, аліўкавыя ці якога другога не колеру. было. Рэйды па выяўленні нацыянальнай сімволікі ў вокнах здараюцца і па начох. Хлопцы забралі і трымалі, то есть былі розныя чуткі, што яго, яны ж самі патэлефанавалі, сказаць, што на Акрэсціна забралі, але у итоге ён прасидзеў у РУВД, і яму далі 30 базовых, ну, пикетирования. А да тых, хто мае запазычанасць па камуналцы, цяпер ходзяць невядомыя і адключаюць электрычнасць. И вот у меня завтра будет зарплата, я вам еще дальше, ну, дальше буду платить, погашать эту задолженность. Нет, они взяли, отключили, как-то вот так. А сегодня часов в 9 позвонили в домофон, аварийная служба по поводу света. То есть они отключили, они сами оставили заявку какую-то или что, я не понимаю, как это вот работает у них. У «Магістры» ўсе кватэры арэндныя, і менавіта цяпер жыхарам вырашылі памяняць умовы арэнды ды прымушаюць падпісаць новыя дамовы. Было пазначана, што ў кватэры забараняюцца любыя інфармацыйныя і рэкламныя матэрыялы, а таксама на лоджыі. То бок пад гэта паняцце «інфармацыйныя матэрыялы» можа падпадаць все, што заўгодна. Але дамове ёсць яшчэ адзін пункт 9.4, дзе так і напісана, што ў выпадку невыканання пункта 18 нас могуць выселіць. Усім гэтым падзеям папярэднічала больш за 40 абсалютна розных дваравых мерапрыемстваў, якія жыхары арганізавалі ўвосень. Начали делать, вот тут у нас был столик, и мы делали чай, вкусняшки, вот, супы делали, делали драники, жарили, мангал, там на мангал сковороду, все делалось по ходу очень хорошо. Да пачатку ўсіх актыўнасцяў камунальнікі ўпарта не звярталі ўвагі на лавы на пляцоўцы. Калі ж за іх узяліся жыхары, то пачалося. А чё ж вы перекрашиваете лавочки, которые покрашены, а те, что не покрашены, не красите? Нягледзячы на пільны нагляд, у самым цэнтры «Магістра» на камяні з'явіўся партрэт загінулага жыхара плошчы Пераменаў Рамана Бандарэнкі. Нашыя жэсаўцы з міліцыяй прыязджалі і зрабілі нам Малевіча. Супрацьстаянне працягваецца і ў пад'ездах. Часам у некаторых пад'ездах вось так ліберальненька, як тут, то бок не асабліва здзіраюць, напрыклад, ні ўлёткі, ні налепкі. У іншых пад'ездах бываюць вельмі такія зацятыя прыхільнікі таго боку, як мы іх называем, таго лагеру. І яны проста зубамі здзіраюць все, што можна. Кагосьці нервуюць нават беларускамоўныя правілы карыстання ліфтам. Тут цудоўна прапісаны гэтыя правілы, і ў канцы написано: «Жыве Беларусь». Ну, цудоўна, да? Но некоторым жителям это не нравится, и они начинают это все обрывать. Потом через некоторое время снова мы, значит, заклеиваем, люди начинают обрывать, а там уже, знаете, подложечка такая: «Жизнь сильнее, жыве Беларусь». Магістранты перакананыя, досвед, атрыманы ў гэтым супрацьстаянні, працуе на будучыню. Реально есть сообщество, которое может совместно принимать решения и выносить на повестку, например, там, города, района свои требования, пожелания. Это такие понятия, которые связаны с понятием гражданина, такого активного, принимающего участие в общественной, публичной жизни. Мы к этому стремимся. Ці могуць жыхары самастойна абіраць, як будзе выглядаць іхныя двор і дом, а таксама ці магчыма зрабіць вечаровыя сходы небяспечнымі? У нашай наступнай рубрыцы «Ведай свае правы». Апошнім часам усё больш беларускіх двароў упрыгожваюцца, прыбіраюцца ды рамантуюцца рукамі жыхароў. Што праўда, мясцовую адміністрацыю чамусьці не задавальняюць ані элементы дэкору, ані абраныя каляровыя рашэнні. Напярэдадні святаў мы запыталі адмыслоўца, як упрыгожыць двор, не парушаючы заканадаўства. В данном случае утверждены 4 цвета. Каму належыць у дварах тэрыторыя з дзіцячымі пляцоўкамі ды іншымі месцамі адпачынку? Выделение во владение либо в собственность принимает решение местный исполком. Бывает такое, что по-соседски может быть и в ЖЭСе, и в коммунальной какой-то организации, и в частной организации, и у товарищества часть. То есть это все регламентируется решением исполкома и предоставляемыми документами. Ці могуць жыхары ўплываць на выгляд свайго двара? Конечно, могут. Соответственно, они должны обратиться в эксплуатирующую организацию и внести свои предложения. При рассмотрении предложений, соответственно, эксплуатирующая организация дает заключение, что можно, что нельзя. Што трэба зрабіць, каб эксплуатацыйная арганізацыя падтрымала прапанову? А так как у нас принятие решений принимает большинство, соответственно, конечно, это должно быть каким-то документом, соответственно, либо это протокол опроса, либо это ведомость собрания. Подтверждено, что действительно эта инициатива поддержана большинством. Калі жыхары хочуць паставіць у двары ялінку, што для гэтага трэба зрабіць? Граждане, если они что-то предлагают, то есть они должны понимать четкое, скажем так, место расположения, то есть высоту, длину, ширину, если берем во внимание елку, то есть, опять же, как она будет установлена, необходимы ли растяжки какие-то, то есть, именно все моменты очень скрупулезно. Если человек просто говорит: «Я хочу елку», это хотелка. Ці можна павесіць святочнае ўпрыгажэнне ў двары ды на доме без узгаднення? На жилой дом также имеется техническая документация, проектная, исполнительная документация, в которой четко регламентированы цвет фасада, цвет балконов, окон, входных групп, дверей. То есть, в принципе, согласовано с местным исполнительным распорядительным органом. Почему? Потому что за любое деяние должно быть ответственное лицо. Калі жыхары ўпрыгожаць двор без узгаднення, якія будуць наступствы? В случае выявления каких-то факторов, которые вызывают эмоции, да, то есть они делают предписание в данном случае нам, как обслуживающей организации. Мы должны принять меры для устранения того или иного дефекта. Да чаго вядзе адмова выконваць прадпісанні? Привлекаются к ответственности уже юридические лица и эксплуатирующие по другим статьям, таким как пожарная безопасность, санитарное содержание, ненадлежащая техническая эксплуатация. То есть как-то так. То есть не напрямую идет борьба, да, то есть, а, скажем так, подводят к принятию нужных решений. Ці рэгламентуецца ўпрыгожванне гаўбцоў ды вокнаў у кватэрах? То, что указано в техническом паспорте на жилое помещение, это является вашей частной собственностью, которая, опять же, эксплуатацию которого также регламентировано законодательство. Это правило пользования жилыми помещениями. То есть за сам фасад несем ответственность мы, чтобы он соответствовал проектным решениям. Однако внутри балкона, лоджии, жилого помещения, окна, стены и все остальное, соответственно, вы уже как собственник принимаете решение, как вам эксплуатировать, какие занавески повесить, либо доску какую сушильную. Як жыхарам сабрацца ў сваім двары, каб не было прэтэнзіяў з боку міліцыі? Мы можем каждый день собираться во дворе в любом количестве, но опять же, понимая, что мы должны предупредить об этом правоохранительные органы с целью и задачами, назначить ответственное лицо, контактные телефоны в случае чего ответственности. Если вдруг что-то пойдет не так и будет какое-то противоправное действие, соответственно, мы должны в целях безопасности тоже отреагировать на это. Падсумуем. Змяніць колер дзіцячай пляцоўкі, паставіць ялінку ці проста ўпрыгожыць двор магчыма. Атрымаўшы згоду большасці жыхароў, распрацаваўшы тэхнічную дакументацыю, узгадніўшы з адміністрацыяй. Камунальнікі не могуць уплываць на ўпрыгожванне вашай кватэры знутры. Сходы жыхароў можна праводзіць штодзень, але папярэдзіўшы пра гэта раённую адміністрацыю. По этой улице Авиационной постоянно ходят наряды, патрулируют. З вуліцы акурат бачны гаўбец Арцёма Банцарэвіча і сцяг на ім. Давайте. Просто позвонили и сказали, что вам не вручали повестку? Я говорю: «Нет, не вручали». «Посмотрите тогда в свой почтовый ящик». Я открыл ящик, там повестка. Такім чынам, Арцёма выклікалі ў РУУС для складання пратаколу. По статье 23.34, то есть что я провел одиночный пикет, не находясь на балконе, то есть флаг сам вышел и провел одиночный пикет без меня. Оплатить штраф мне. Новая Баравая славіцца сваім пратэставым настроем. Тут амаль кожнае акно прыцягвае ўвагу міліцыі. Им товарищество не выдавало адреса, они сами ходили, там как-то вычисляли. Считали где-то как-то по окнам, там где-то ошибались, кстати, там говорили, там у нас в чате писали, что пришли к девушке, ошиблись квартирой, то есть ей кинули повестку, но у нее там ничего не висело. Наступны наш герой — удзельнік сямі алімпіядаў і 12 чэмпіянатаў свету Сяргей Далідовіч. Ён таксама сутыкнуўся з патрабаваннем зняць бел-чырвона-белы сцяг з уласнага гаўбца. Цяпер беларускі славуты лыжнік на зборах за мяжой. Так он там висит на балконе, никого не трогает, он даже не на окне висит, а вообще в середине балкона моего, то есть это моей квартиры. То есть, ну, я считаю, что на данный момент он никого там вообще не. Если ты не будешь с биноклем ходить и смотреть, где моя квартира, вы его не увидите. Сяргей адзначае, што раздзяляе палітыку і спорт, ды на працы агітацыі не займаецца. Але ад бел-чырвона-белага сцяга адмаўляцца не будзе. Но для меня, чтобы ситуацию понимали, я свою первую Олимпиаду под этим флагом выступал в Лиллехаммере еще в далеком, получается, в 94 году, да. Я считаю, что я тогда уже был предателем, что поехал вот под этим флагом, не знаю. А днямі менская міліцыя афіцыйна заявіла, што цяпер размяшчэнне сцяга на вакне без дазволу гарадскіх уладаў будзе лічыцца пікетаваннем. Пазней жа міліцыянты парадавалі беларусаў. Вывешванне гірляндаў ды іншых навагодніх упрыгажэнняў на вокнах парушэннем не з'яўляецца. Прынамсі, пакуль. Адмыслоўцы адзначаюць, адзіночны пікет ёсць публічным выказваннем грамадска-палітычных інтарэсаў ці пратэсту. Сцяг жа на вакне можа быць проста упрыгажэннем. Вряд ли это можно расценивать без объяснения этого человека о том, что это его публичное выражение мнения, как вот какое-то массовое мероприятие. Но в этой ситуации у меня всегда вопрос, как далеко это все пойдет. То есть висит флаг на окне, хорошо. Если он висит в 20 сантиметрах от окна, это что? Это еще пикет или нет? Висит он в полуметре, это пикет или нет? На суд Арцём прынёс відэа з усталяваных у двары камераў назірання. На ім бачна, падчас візіту міліцыі нікога на гаўбцы не было. Видимо, сильно они спешили, потому что там уже одному не терпелось быстрее повестку закинуть, там побежал быстрее в подъезд. Камеры ёсць і ў кватэры Артёма. То есть даже записи с этой камеры, ну, судья просто не привлекла к делу, она просто отказала, даже несмотря на то, что адвокат настаивал на том, что тогда, когда именно в этот момент приходили сотрудники, я находился дома на диване перед телевизором. Ніводная позва не была ўручаная паводле правілаў. А ў пратаколе ёсць відавочныя недарэчнасці. Тым не менш, суддзя Кацярына Новікава пакарала Арцёма Банцарэвіча штрафам 20 базовых велічыняў. В любом случае я буду оспаривать это решение, потому что я считаю, как бы, ну, это неправильным, то, что висит у меня в квартире, это как бы моя собственность, и выражать свои как бы мнения мне не запрещает как бы статья Конституции номер 33. Чацвёрты месяц праходзяць студэнцкія акцыі супраць беззаконня і гвалту ў нашай краіне. У лістападзе некалькі найбольш актыўных студэнтаў сталі фігурантамі крымінальных справаў. Сярод іх і Ягор Канецкі. Мы сустрэліся з ягоным сябрам. Ну, из того, что я знал, он был участником Вольного профсоюза БДУ. В основном Егор участвовал в акциях. мирных забастовок в БГУ, когда несколько факультетов могло выходить. 12 лістапада хлопец перастаў выходзіць на сувязь са сваім сябрам. И когда я заметил, что Егор уже около 4 часов не заходил в сеть, я подумал, что, ну, наверное, что-то случилось. Я написал его соседу. Так Міхаіл даведаўся, што ягонага сябра ў той дзень затрымалі. Сначала это все было под видом обычной санстанции, которая, ну, нежданно-негаданно решила прийти к нему в квартиру для постановки на учет. Вот. После того, как они не открыли санстанции без каких-то соответствующих документов на просмотр квартиры, через час где-то пришли неизвестные люди. У кватэры студэнта праводзілі ператрус. Яго разабралі ў СІЗА КДБ. Яго вінавацяць у арганізацыі, падрыхтоўцы дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Первые дни ему было тяжело. Это ощущалось по его словам в письмах, которые он мне писал. Вот. Но последние письма были вот немножко даже там с задором, с юмором, и видно было, что дела потихоньку налаживаются, он привыкает к окружению и надеется на лучшее. Пра наступнага нашага героя, студэнта лінгвістычнага універсітэту Глеба Фінцера, нам распавяла ягоная сяброўка, бо маладзён знаходзіцца за кратамі. С 1 сентября уже настигли наш университет такие события, которые, наверное, у всех студентов сейчас врежутся в память. На пачатку верасня падчас адной з акцый у будынак універсітэту ўварваліся невядомыя ў балаклавах. Глеб отреагировал очень, очень ярко. У нас были занятия, а он прибежал вот в нашу аудиторию и сказал, что вы знаете, что происходит там внизу. Вот. Я знаю, что он подбегал к декану, просил вот это все остановить. Маладзёна затрымалі ва ўласнай кватэры. И уже об этом сообщила родителям соседка Глеба. Як і Ягору Канецкаму, Глебу пагражае 342 артыкул Крымінальнага кодэксу. Почему его задержали? Это очень хороший вопрос. Очень хочется, чтобы следствие дало ответы. Вот. Потому что Глеб не тот человек, который представляет угрозу государству. З-за палітычнай сітуацыі шмат студэнтаў былі вымушаныя пакінуць краіну. Меня исключили из университета в Минске. После этого ко мне пришли по адресу проживания сотрудники милиции. Они не говорили причину того, почему они пришли, но, как я понимаю, там была какая-то, что-то на меня заведено или просто хотели узнать подробнее о том, что происходит в университете. Пасля гэтага выпадку Аляксандра вырашыла з'ехаць ва Ўкраіну. Как раз весь актив нашего университета сейчас выезжает за границу или уже выехал, потому что случаи давления были на абсолютно каждого. Кому-то звонили из военкомата, если это парень, девочкам звонили из РУВД, просили подойти, провести беседу. Праваабаронца Дар'я Рублеўская таксама не можа вярнуцца на радзіму з-за пагрозы палітычнага пераследу. За мяжою яна працягвае сваю дзейнасць і змагаецца за правы беларускіх студэнтаў. Адным з важных механізмаў, важных сродкаў мы лічым зварот і адвакацыю праз Балонскі камітэт, то бок мы звяртаемся і кажам, што Балонскаму камітэту варта спыніць любую камунікацыю з беларускімі універсітэтамі, спыніць любое фінансаванне праграм для адміністрацыі і так далее, таму што універсітэты ніяк не адрэагавалі на вось такія гвалтоўныя затрыманні і крымінальны пераслед сваіх студэнтаў і студэнтак. Цяпер Аляксандра ў бяспецы, але ўсё самае дарагое яна пакінула на радзіме. Я уезжала очень в спешке и оставила там все. Оставила там семью, друзей, близких, родных всех. Сейчас и мне тяжело очень быть одной. Я хотела бы, конечно, вернуться в Беларусь, как только у меня появится такая возможность. Пішыце нам на адрас. Глядзіце нас на старонцы belsat.eu. А таксама заходзьце на нашу старонку на Facebook ды ў іншых сацыяльных сетках. Дасылайце відэа і фота, што сведчаць пра парушэнне правоў чалавека. Нам блізкія вашыя справы.